У регіёне больш як 300 чалавек прайшлі курсы па арганізацыі бяспечнага быту для дзяцей. У Гомелі на базе адзінага ў вобласці мадэльнага цэнтра профілактыкі траўмы праводзяць заняткі з сем'ямі і медыкамі. Если чашка стоит так, это очень высокий соблазн пройти мимо и ее захватить себе, повторить движение родителей. А дальше 15% ожог лица, шеи, руки. Мадэльны цэнтры размешчаны ў чацвёртым філіяле Гомельскай гарадской дзіцячай паліклінікі. Тут на прыкладах дэманструюць смяротна небяспечныя сітуацыі для дзяцей. Спецыялісты цэнтра паказваюць, як арганізаваць жылое памяшканне, каб пазбегнуць няшчасных выпадкаў. У рамках мама школы і тата школы вучаць правільна купаць дзіця, арганізаваць спальнае месца і нават падбіраць бяспечныя цацкі па ўзросце. Акрамя бацькоў праходзяць навучанне і медработнікі. У мадэльным цэнтры читаюць лекцыі для ўрачоў агульнай практыкі з раёнаў. У хуткім часе яны змогуць прымяніць метады прафілактычнай работы ў сваіх паліклініках. Задумка была давно, а тут мы попали в программу ЮНИСЕФ по созданию таких модельных центров в каждой области. Наше предложение выиграло тендер, и нам помогли оборудовать. Мы дооборудовали на свой вкус, потому что много занимаемся давно с беременными, с родителями, знаем, что наиболее актуально, как показать наглядно.